Добрый дзень, паважаныя. Віншую вас са святам, з яблычным Спасам. І сёння мы будзем гатаваць з вами дзяронікі з яблыкамі. Дзярэнне я ўжо вось надрала. Бачыце, сколько у мяне атрымалася яго. Яблоки я брала антоновку, каб былі кісленькія, і посыпала зверху іх сахарком, каб яны пастаялі і трошкі прапіталіся. Сыпем муку у дзярэнне. Зараз прасеем яе. Так. Перемешиваем. Сыпем крышечку соли. Льем яечко. И сметанки, как наше тесто не темнело. Еще добро перемешиваем и идем до печи выпекать наши дзяроники с яблоками. Ну, вот нагрелась наша сковорода. Она у нас тепленькая. Смазываем ей добрым маслом. То, что дзяроники любят маселко. І зараз накладаем дзяронік. Разраўніваем яго, каб па таўшчыне ён быў аднолькавы па ўсіх баках. Распраўляем, каб бакі былі ўсе аднолькавыя, таўшчыня бліна. Ложим яблочки. І яшчэ зверху крышечку сыпем сахарком. И ставим на вугальки. Ну вось, наш блинок стоял на вугальках. А зараз мы яго трымаем трошкі над ваганьком. О, каб яблочки таксама запякліся. Зверху і знізу. Ось, атрымаўся у нас такі блинок. Подрумянился, и яблочки подрумянились сверху. Мы его со сковороды у мисочку. Ну, вось атрымаўся у нас такі дзяронік. Спадзяёмся, што ён смачны. Не магу вам перадаць ягоны пах, але вельмі прыемны пах. Ой, яблонька моя, у цябе ж сёння свята. Папіначка моя, радзі кожны год, як сёлета ты нарадзіла. Добрый день, господыня, а мы до тебе. Ой, Свято означать. С Спасом тебе, с яблочным. А мы с гостинцами пришли. Дзякую вам, дзяўчаты. У меня вот пирог, шарлотка с Сёння ж яблоками. яблычны Спас. Трэба адзначыць, калі ласка, праходзьце. Ой, А я тут с яблочками пахучими. Ой, ставьте, Нина Павловна, сюды, вы яблочки пахучие. Пирожок, сыворотки, Ой, на сыворотке пирожок. Ой, як я давно его не ела. Смачный, видать. Да. А у меня яблочки печеные у печи. Ой, а у тебя печеные. А у мяне, паглядзіце, яблочки пячоныя, але з сюрпрызам. А что там? А ўнутры варэнне з карыцай. Ой, Это смакота. по-заморску, это уже по-заморску. Ой, девчата, хлопцы идут. Ой, хлопцы, і праўда. Добра, значит, Хадзіце да нас. Добрый день, девчата! Заходзьце, заходзьце. А чего это вы сегодня собрались? З якой нагоды? Чого? Мы же отзначаем Спас яблочный. Вот. Запрашаем вас до нас. Давайте, хлопцы, Дякую, Заходзьце, дякую вам. заходзьце, не соромьтесь. З задовольненням. Сядайте, давайте, рассаживайтесь. Хочете по парах, а хочете по одной. А ці ж памятаеце вы? Ой, мусіць, Ніна Павловна за ўсіх болей памятае. Які жа быў вялікі сад у нашага пана Лісоўскага? Был великий, Помните? Як Марыя і з Іосифом Лісоўскімі яго пасадзілі. Ён жа быў большой, вялікі такі, і частаколам абнесены, і Было, абсаджаны ліпамі увесь. А какие яблони там были? Ой, какие яблони! А яблони там были, нават привезенные з Еўропы. А чарэшні былі, я ведаю, мне бацька казаў, чарэшні былі з Парыжу прывезеныя. Ой, які сад быў. Да. Нават садоўнік быў. А садоўнік, ой, бацька ж мне казаў, а садоўнікам на той час быў малады хлопец, але ж вельмі даглядаў сад, вельмі любіў сваю справу. Вальмус Вікенцій Донатович. Можа, родзіч табе які? Ну, бацькін родны дядька. Да, майго бацькі родны Блізкая дядька. родня. Да. І ён, ведаеце, любіў эксперыментаваць. Ён ужо яблыню прывіваў на дубок. Яблыкі былі крэпкія і ў лёжку давалі аж да самага лета. Няўжо такое магчыма? Да. І яшчэ прывіваў грушу на рабіну. Былі грушы вялікія, але прысмак быў рабінавы у гэтых груш. Вот так. Ну, вось, даражэнькія мае, продкаў сваіх успомнілі. І з кулінарнымі рэцэптамі падзяліліся, але ж усе вы ведаеце, што сёння вялікі Спас. І гэта лепшы дзень для абрадаў і прыкметаў. І ў гэты дзень травы имеют самыя вялікія лячэбныя свойства. Или же замовы умеют. Да, Можно заговаривать на гэты дзень. А вот я что скажу, незамужняя дзяўчына в гэты дзень каждая любіць свайго сужанага убачыць. І надо, чтоб вечером она заплела косу и легла спать со словами: «Суженый, приди ко мне ночевать и расчеши мою косу». А раніцай, когда проснется, если коса расплечена, должна вспомнить, кто ей снился. Ой, трэба мне падсказаць сваім дзяўчатам. А я ведаю яшчэ, што і сталая жанчына можа узнаць, змяняў ёй мужчына яе ці не. Для гэтага трэба ўзяць цэлае яблыка, разрэзаць яго папалам і пакласці пад ложак да мужа. Ой, як. Але пакласці так, каб яно было суцэльнае, быццам яно не разрэзанае. А раніцай паглядзець, цэлым яно засталося і распаўзлося. Калі гэта яблыка распаўзлося, дык хадзіў у другі бок ён. Змяняў. А если не расползлось, значит. Значыць, не. Добра. А ці Добра, ёсць да. для мужчын што-небудзь? Значит, верный Сашенька, жених. если для Ой. мужчин, если хочешь увидеть свою девчонку, положи под подушку яблочко и проговори, что приди, отведай мое яблочко, а раніцай проснешься и скушай это яблочко. Ой. Так, я свайму Юрасіку так робіла. Ой, паслухайце, а хто ж прыкметы якія ці ведаеце вы на гэты дзень? Пэўна, ведаем прыкметы. Я дакладна ведаю, што на яблычны Спас, калі ясная пагода, тады зіма будзе марознай, але сёння вось не зусім ясная. Дождж нават быў. Значыць, не будзе марознай. Морозу не Да-да. не А яшчэ тоже снегу не будзе. прыкмета такая. Калі на яблычны Спас які дзень, такі і на Пакроў будзе дзень. Ой, так відаць, О, будем пасмурна глядзець. будзе, так. А яшчэ калі лісце да 19 жніўня не пажаўцела, то хутка будзе пахаладанне. І прагноз тое перадаў. А вой пожаўцела лісціка, гляньце ўжо. Ой, дзяўчаткі, паслухайце, суседачкі, а што ў мяне сёння было? А што? Самой не верыцца. Што зрабіла? Слухайце, раніцай у 4 утра забрахаў мой Бублік. Я ж у акно, тырк, гляжу, на маім панадворку журавель стаіць. Ой, гляньте. І курлы, курлы, курлы. Ну, я ж пока сунулася з ложка, пока дайшла, ён і паляцеў. Якая прыкмета, не ведаю, ці Пэўна, добрая, ці прыкмета. дрэнная. Ай, даражэнькая Волечка, ды гэта ж дужа вельмі добрая прыкмета. Или к табе сваты прыедуць. Ці ты к сватам поедешь? У Ой, сваты. дзякуй Господу Божу. Дужа добра, Ой, за дужа такую добра. навіну. Дзякуй табе, Ніна Паўлаўна, за такую прыкмету. Ой, ну да мяне не да каго ехаць. А вось мы, мабыць, у восень, можа, і паедзем. Есть такая песня про хлопца. Цячэ рэчка цераз мясцечка. Ой, ну давайце тады заспяваем. Давайце, Давайце. давайце. Добра Давайце. знаешь. Чаму не? Цячэ рэчка з-пад мястэчка, з вішнёвага саду. Цячэ рэчка з-пад мястэчка, з вішнёвага саду. Хлопец дзяўчыначку к сабе на параду. А зараз я прапаную пагуляць у гульню. Ну, я. А будзем яблыкі катаць. Ой, Ай, давай! Запрашаю сюды Ну, на давай, горку. давай. Растлумачу табе правила. Я качу яблычка туды ў горку. А я А ты отсюда, і калі тваё яблычка трапіць у маё, можаш загадаць жаданне. Ну, хорошо. Я ж молодая да красивая. Ай, Сашка. А як попали? А может, потанчем? А Потанчым? давайте карагод. Давайте карагод. Карагод, идите в карагодики, веселее проводите молодые годики. Веселее проводите молодые годики. Ой, хлопчиночка пригожий, познайомиться хочу. Коли я тебе не стою, то грошами заплачу. Коли я тебе не стою, то грошами заплачу. Ну что ж, дороженькие, и погуляли мы, и потанчили. А гляньте, з прысмакаў, якіх вы нанеслі. Так давайте ж мы з вамі пасмакуем гэтых прысмакаў. Колькі мы ўжо будзем. Ну, давайте разразайце. А вось вы пра ўсе свае стравы сказалі, а я пра сваю не сказала. Я вось напекла у печачкі дзяронікі з яблыкамі. Бачыце, матуля моя заўсёды гатавала на яблычны Спас вось гэты дзяронікі. І мы з малаком іх вельмі любілі. Смачна, і пробуйте, разразайце і пробуйте. Яны салодкія, необыкновенные. Ну, угощайтесь, угощайтесь блиночками. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, пэўна, смачна. Разрезайте. Дзяроночки, дзяроночки. Сапраўды смачныя? Ой, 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 Цудоўна, яблыкі і дранікі. Цудоўна, цудоўна. Ці спыталі страву, такую страву. Там і дранікі. Калі ласка. Ой, пирог удался.